Я знаёмы з хлопцамі з Белпола асабіста і з кіберпартызанамі, але завочна. Ну а з вынікамі іх працы знаём увесь свет. Мала хто не чуў пра правал Вані Церцеля з узламанай КДБшнай поштай і пра тое, як лукашэнкаўскія прадпрыемствы дапамагаюць пуцінскаму рэжыму ваяваць супраць Украіны. Таму, калі я чую, як губазікі хваляцца, што яны ўсё ведаюць ды ўсё кантралююць, то хочацца рагатаць. Я меў багата стасункаў з рознымі міліцэйскімі падроздзеламі і заяўляю, што іхняя якобы татальная асведамлённасць — гэта наўпрост рэшткі савецкай прапаганды і залішняга даверу народа. Насамрэч, пераважная большасць сілавікоў — недаразвітыя асобы з моцнай схільнасцю да крыміналу і гвалту. Іх мала што цікавіць, акрамя кайфа, секса і хуткіх лёгкіх грошаў. Яны не ўмеюць думаць, не маюць крытычнага мыслення. Гэта горшыя з горшых з адмоўнага адбора беларускай нацыі. Яны наўпрост кажуць, што яны крутыя, насамрэч гэта купка гаўнюкоў, якія шэрсцяць сацсеткі ды ловяць людзей па фотках з бел-чырвона-белымі сцягамі. Ну, што ты возьмеш са звычайных бандытаў? Я прадстаўляю вам новую разработку: пры дапамозе штучнага інтэлекта мы маем магчымасць прабірацца праз тэлевізары ябацек у іх дамы і паказваць іх звычайны быт. Здорово, подписота, здорово, ябаки! Сёння мы пазнаёмім вас са звычайным ябацькам з горада Жабінка Берасцейскай вобласці, С магарам всем сдохнуть нахрен. былым супрацоўнікам ленінскага РАУСа горада Берасця, Ну шо, ябатюшки, с юбилейкой вас. который быў судзім за мухлярства і фальсіфікацыі адміністратыўных пратаколаў. Ну а зараз ён працуе ахоўнікам Беларусбанка. 30 год таму падліёзна быў здзейснёны замах на нашага бацьку. І ён выжыў. А вы уявіце сабе, калі б ён не выжыў. Вы уявіце сабе, у якой дупе мы былі б зараз. Думаць пра гэта нават страшна. Знаёмцеся, Сяргей Сяргеевіч Шэбун. Та ж колькі сіл, колькі здароўя свайго ён для нас, для народа свайго аддаў, для любімага народца свайго. А? Нічога дзіўнага, Сяргей Сяргеевіч па стараму прызвычаенню любіць накаціць штовечар мінімум па 400, але на працу прыходзіць у парадку. А самае галоўнае, што вайны няма. Как никогда мы близко подошли к ядерной катастрофе. Что в этой ситуации делать? Да ну нахуй. Надо учиться стрелять с автомата. О, блядь. Ну ты ж казаў, што не будзе як в Украіне. Вот-вот обрушится доллар. О, ну тогда нормально. Иди ко мне, моя лялечка. Что касается того, как к коррупционерам относится Лукашенко как президент, мы все это прекрасно знаем. Если вор, значит, будешь сидеть. Каким бы прогосударственным ебатькой ты ни был бы. Перед законом в этом случае все Андрушка, ты, Шушка, ты. Хлопчык такі таленавіты, ну што ты там? Уверен, что и за столом сегодня присутствуют люди, которые не первый раз от меня слышали фразу: «Лучше бедным нищим на свободе, чем богатым в тюрьме». Ну, Рыгорыч, ну не зусім так. Ну, плавали, знаем. Так я сядзеў з аднім чалавекам, як вы дакладна там кажаце пра свайго першага намесніка, управляючага справамі прэзідэнта. Рыбко, взяточник, клейма ставить негде, сидит. А гэтага звалі Мага Умараў. За металлическими ставнями на окнах в зале Верховного суда сегодня начался процесс над Магомедом Умаровым. Заместитель председателя суда Октябрьского района Могилева обвиняется в получении взятки. Далі яму гадоў 14, дай ты бог мне памяці. Ну, десятушку ён узяў дакладна. 58-летнего уроженца Дагестана задержали сотрудники Комитета государственной безопасности прямо на рабочем месте. Ему инкриминировано получение взятки в размере 2700 долларов за смягчение наказания для подсудимой. Ось так ён дакладна хабару набраў на 9 жыццяў наперад. Угу. Обвинитель в зале суда назвал этот случай не единственным. Подобные эпизоды были в 2009, 2012 и 2013 годах. А на зоне нічога схаваць нельга. Гэта хто сядзеў, той ведае. Так, не? Бывшему судье грозит до 15 лет лишения свободы с конфискацией имущества. Ён маёмасць перапісаў на жонку, на дачку і ўсё, і на зоне жыве, як сыр у масле катаецца. Домой кожны дзень звоніць, жонка штомесяц прыязджае яму на свіданкі, там всё, чыкі-бабоні, ну. Так ён яшчэ там і бізнес замуціў. Кажа, типа, зэкам там: «О, так что у тебя тут, тебя ни за что посадили, давай я тебе паперы напишу, карацей, там составим там эти скарги, шмарги, все. У мяне там дачка адвакатка, так, яна там будзе шуршаць па судах, вось. А ты только скажи своим, чтоб яны плам, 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 на карточку ей скинули там пенензы там, и все, и в пожонку будет». Сяргей Сяргеевіч мае карту паляка, ну і сам ён паляк, толькі Ну і веліся людзі, веліся. Я, правда, не чуў, каб яны камусьці там дапамаглі, вось, но чуў, што выпадкі былі там, надавалі ім грошаў. Так, а вы кажаце там, типа, лепш там бедным там. Да, у турме што, ён у турме кайфаваў, он зараз вон выйшаў, он тоже кайфуе, все грошы все сохранив, захаваў для сям'і. Што, ён мужик. Впрочем, сам Умаров вину не признает. Сямейства забяспечыў на столе жыцця, і ўсё. І я вось таксама думаю, а што я? А я б таксама бы, каб сям'ю забяспечыць вось так, як ён, чтоб я не адсидзеў бы десятку. Ну, гэта ж за справу. Ну, а не то, что там за какую-то хуйню пятнаху дали, как Цыгановичу этому. Ну, ось так. Отношении первого заместителя начальника Белорусской железной дороги Дулуба возбуждено уголовное дело. Не, Рыгорыч, я, конечно, за тебе всей душой, но ты подумай, что ты робіш. Ты что, не бачыш? Яны ж так уже все пообсиралися там, навошта ты их так шугаешь? Рыгорыч, одумайся. Яны ж твоя опора. Ты что? Я тут особо не парюсь по поводу того, вы меня поддержите там или нет. Я договорюсь с белорусским народом. Я договорюсь, я найду с ним общий язык. Я три десятка лет нахожу с ним общий язык. Ну что, хлопцы, чиновцы, походу вам гамон. Возбужден ряд уголовных дел в отношении первого заместителя председателя Брестского облсполкома Зайчука. Следственным комитетом в отношении бывшего замминистра энергетики Михадюка. Привлечены на сегодня три десятка человек. Виноват — будешь сидеть. Александр Григорович ужо не кантралюе сілавікоў. Будуць вас абдзіраць. Хавайце грошы, хавайце все, што можна, перапісвайце усё, што можна, нерухомасць, маёмасць на каго-небудзь. Не ведаю, дапаможа вам гэта ці не, але рабіце так, як вам я кажу. Я чалавек стары, я пиздзець не буду. Мало не покажется. Не ссыце. У турме і зоне офігенно. Жыццё ў турме і зоне мала чым адрозніваецца ад звычайнага жыцця. Ну, там проста менш кабет і выпіўкі, а так розніцы амаль няма. Шмат хто з вас будзе сядзець на гэтай, на ІК-3. Гэта адмысловая зона для чыноўнікаў і міліцыянтаў. Вось такая рэч. Так што я вас віншую. Там чётко. Там шыкоўны клуб, шыкоўны стадыён, шыкоўная бібліятэка. Ёсць шыкоўная качалка. Ну, яна, правда, для козлоў, ну, вам туды уваход забяспечаны. А адміністрацыя дадзенай установы праводзіць спаборніцтва па футболу, хакею, па шахматах. І кожную нядзелю інтэлектуальнае шоу «Игры разума». Я ведаю, што вядоўца гэтага інтэлектуальнага шоу пасля вызвалення працаўладкаваўся на тэлебачанне і зараз вядзе шмат розных праграмаў. Ну а вы, паважаныя чыноўнікі, калі хаціце добра жыць, ну, у зоне, то проста кладзіце як мага больш грошаў на разліковы рахунак папраўчай калоніі. І за гэта вам будзе шчасце і розныя кайфушкі ды ніштякі. Усё так, як вы зарганізавалі звычайным беларусам у звычайным жыцці. Маўчыш. Падпарадкоўваешся, здаеш сяброў, здаеш калегаў, здаеш грошы і жывеш. Але скажу вам па шчырасці, даражэнькія мае, калі вы маеце магчымасць, калі вы яшчэ не пад санкцыямі, бяжыце. Бо як бы там ні было, у няволе горай, чым на воле. Ну і я з нецярплівасцю чакаю свайго любімага прапагандончыка Турчоначка. Андрушка, хаця ты не Андрушка, там Ігарок, не істотна. Ты вось такі. Чакаю табе. Рабі як мага больш кантэнта. Ты такі смешны, такі мілы, такі цікавы. Памятай, нам абавязкова трэба перамагчы латушак ціхановскіх і астатніх. Іначай край. Слава Лукашенко! Сейчас ни доллары, ни евро никому не нужны. И это уже не только в Беларуси и России. Это во многих странах. Ну, дзякую Богу. Даволі цікавая інфармацыя, калі ўжо п'яніца міліцыянт разумее, што Лукашенко прыняўся за сваіх галоўных паплечнікаў чынавенства. Гэта значыць, што наперадзе будзе яшчэ весялей.